Закінутыя памяшканні і іх новае жыццё з новымі гаспадарамі. Якое яно? Гэтым пытаннем зацікавіліся супрацоўнікі камітэта дзяржаўнага кантролю Брэсцкай вобласці. Па выніках маніторынгу аказалася, толькі 10% аб'ектаў дзяржаўнай маёмасці Брэшчыны, перададзеныя бясплатна або за адну базавую велічыню, выкарыстоўваюцца ў поўнай ступені. У чым праблема? Недобрасумленнасць новых гаспадароў або недасканаласць заканадаўства? Разбіраліся нашы карэспандэнты. Будаўнічыя работы яшчэ не скончаны, між тым ужо сёння ў гэтым будынку цяжка пазнаць былы кароўнік. Наладжана вытворчасць па пашыву адзення, новае месца працы тут знайшлі 30 чалавек. Город маленький, поэтому рабочих мест мало, понимаете, производств мало. А тут мы перешли. Допустим, была закройщиком в КБО, работала. Все, это КБО у нас распалось, и все, работы не было, зарплаты не было. А тут как раз такой шанс. Другое жыццё ў былы кароўнік удыхнуў новы гаспадар. Гэты аб'ект ён набыў на аўкцыёне з пачатковай цаной у одну базавую велічыню. Атрымалася на карысць і сябе, і людзям. Ужо летам на свабодных плошчах з'явіцца яшчэ і кафэ. Сваё прызначэнне былая артылерыйская база змяніла ў 2012-м. Частка яе тэрыторыі была перададзена бясплатна пад рэалізацыю інвестпраекта. Былыя ангары, чые тоўстыя сцены круглы год захоўваюць патрэбную тэмпературу, згадзіліся пад бульбасховішча. Так как я сама из Малориты, я очень хочу, чтобы все-таки овощи продавались за хорошие деньги, хозяйства имели прибыль, и им было интересно выращивать именно качественную продукцию. Расчышчана тэрыторыя, падведзена дарога, наладжана абсталяванне, адсюль мясцовая маларыцкая бульба трапляе ў тым ліку і на прылаўкі замежных рынкаў. За паўгода гэты праект на сваім узроўні задачу, пастаўленую прэзідэнцкім указам аб задзейнічанні дзяржаўнай маёмасці, якая не выкарыстоўваецца, выканаў поўнасцю. Пакуль працуюць тут 40 чалавек. У планах пашырэння асартыменту прадукцыі, а значыць і вытворчасці працоўных месцаў і паступленняў у мясцовы бюджэт. А гэта ўсё той жа былы ваенны гарадок, толькі валоданне іншага гаспадара. Усяго каля сотні гектараў плюс паўсотні збудаванняў. З 2009 года, а менавіта тады прадпрымальнік набыў іх на аўкцыёне, нічога так і не змянілася. Проводятся страйкбольные турниры здесь у нас. Популяризируем спорт, строения будут сдаваться в аренду. Вы сами должны понимать, что восстановить как-то то, что 20 лет, в общем-то, разграблялось, это просто нереально. Супрацоўнікі камітэта дзяржкантролю ўпэўнены, новаспечаны гаспадар відавочна пераацаніў свае магчымасці. Патэнцыял набытай тэрыторыі, якая магла б служыць на карысць і ўладальніка, і людзям значна большы. Па выніках маніторынгу з амаль 400 аб'ектаў дзяржаўнай маёмасці, набытых на аўкцыёнах за одну базавую велічыню, толькі 10% выконваюць умовы договора продажу ў поўнай ступені. Вот эта половина большая, которая находится в примерно таком состоянии. Наверное, недостаточная проработка, недостаточная работа, которая проводится с субъектами предпринимательской деятельности, которые приобрели данное имущество, наверное, позволяет отчитываться на бумаге о вовлечении этого имущества в оборот, а не о фактическом его использовании. Мы не можем определить, что такое конкретно деятельность, какой должен быть объем дохода. То есть я говорю, что деятельность может быть и рубль, может быть 1000, и может быть миллиард белорусских рублей. Это все деятельность. На бумаге, да, налоги платятся, деятельность осуществляется. Но мы, да, конечно же, эффективности и, например, того же объема поступления, как в других объектах, такого нет. Па апошнім аб'екце мясцовыя ўлады намерены звярнуцца ў суд, каб скасаваць договор куплі-продажу, а каб даказаць невыкананне на практыцы умоў набыцця аб'екта, адпаведнага ўдасканалення ў гэтым пытанні патрабуе і сістэма заканадаўства.